Чаму збор Паўла Севярынца на грамадскую дзейнасць стаў паспяховым, а ранейшы збор Сергея Ціханаўскага на зрынанне рэжыму праваліўся? На што беларусы гатовыя ахвяраваць? Як дапамагчы іншым, не падставіўшы сябе пад удар? Пра гэта мы пагутарым у сённяшняй праграме «Пік свабоды». Нашымі гасцямі будуць былыя палітвязні Павел Севярынец і Юрась Зянковіч, кіраўнік каманды збораў фонду «Байсол» Александр Кухта, прадстаўніца праваабарончага цэнтру «Вясна» Святлана Галаўнёва і стваральнік ініцыятывы «Бел-Эйд» Андрэй Стрыжак. З вами Алексей Знаткевич. Былы палітвязень Павел Севярынец, які агулам правёў за кратамі больш за 11 гадоў і быў дэпартаваны, фактычна высланы з Беларусі, пачынае жыццё ў выгнанні з нуля. Ён плануе аднавіць публічную дзейнасць, выдаваць кнігі, запусціць YouTube-канал і на мінулым тыдні папрасіў падтрымкі ў беларусаў. Яму трэба было 7 000 еўра і збор быў закрыты літаральна за суткі. Беларусы працягвалі данаціць. Паслухаем самога Паўла Севярынца. Збор на аднаўленне грамадскай дзейнасці, публічнай дзейнасці мы падрыхтавалі за некалькі дзён, і калі каманда «Байсол» сказала нам, што ён ужо выстаўлены, папрасілі паставіць спасылку ў сваіх сацыяльных сетках, то я падумаў, на заўтра вось гэта і зраблю. Калі заўтра раніцай мы падняліся, то ўжо як толькі Волечка ўключыла телефон, кажа, ужо сабралі. Мы не паспелі нават зрэагаваць, нават паставіць спасылкі на гэты збор у сацыяльныя сеткі, на друкаванне кнігаў, на відэа па беларускай культуры і беларускім менталітэце, як вось ужо практычна за некалькі гадзінаў гэты збор быў сабраны. Тут усё, тут і беларуская салідарнасць, якая на парадак вышэй, чым была да 2020 года. Тут і ўвага да тэмы беларускай культуры, яна вельмі запатрабаваная, нягледзячы на тое, што тысячы шэдэўраў літаральна з'явіліся за апошнія гады. І, магчыма, таксама пэўная вядомасць ці рэха вызвалення з турмы гэта таксама працуе. Але гэта ўражвае, гэта неймаверна ўражвае. Гэта быў былы палітзняволены, таксама грамадскі дзяяч Павел Севярынец. А вось іншы былы палітзняволены Юрась Зянковіч крытычна паставіўся да ягонай ініцыятывы і напісаў, што YouTube-каналы і грамадская дзейнасць – гэта не абавязковыя праекты. Вось што ён сказаў «Свабодзе». Я напісаў гэты пост, таму што мне здаецца, што любы чалавек, які займаецца грамадскай дзейнасцю, ён нясе ў першую чаргу адказнасць за самастойнасць, празрыстасць і яснасць сваіх фінансавых плыняў. І менавіта таму я лічу, што чалавек, які апынуўся в эміграцыі, ён мусіць в першую чаргу падбаць пра ўласнае забеспячэнне сябе і сваёй сям'і. Па адной простай прычыне. У эміграцыі рэсурсаў заўсёды не хапае. У нас вельмі шмат людзей, які з'ехалі, у якіх засталіся бацькі, у якіх засталіся дзеці, у якіх засталася маёмасць. Все мы в аднолькавай сітуацыі. То есть у всіх у нас мы апынуліся в чужой краіне, мы не ведаем мову, часта не маюць людзі дакументы, дазволаў на працу. І рэсурсы ў гэтай сітуацыі для збору яны вельмі абмежаваныя. Таму, на маю думку, зборы, калі яны робяцца, яны мусяць быць вельмі канкрэтныя і на тое, без чаго сапраўды абысціся нельга. То бок, калі вывозяць групу з 50-100 чалавек за мяжу, выкідваюць проста з краіны, і людзям трэба забяспечыць проста элементарныя жыццёвыя умовы, то есть дзе жыць, што кушаць, як рухацца, як размаўляць. Гэты збор зразумелы, і я абсалютна не супраць такіх збораў. Але калі чалавек збірае на YouTube-канал, на грамадскую дзейнасць, то першае пытанне, якое я задаю, калі гэта дзейнасць стане самадастатковай. То бок, павінен быць вельмі дакладны план, што вось зараз мне патрэбна столькі-то грошаў, але праз нейкі час я выйду на самадастатковасць, самазабеспячэнне, і тады гэта такі збор мае сэнсу. Але калі чалавек збірае проста на сваю дзейнасць, просто таму, што ён так прызвычаіўся ад людзей, у якіх у саміх не хапае. Мне здаецца, гэта нешта неправільнае, і чалавек мусіць падумаць спачатку пра забеспячэнне сябе і сваёй сям'і самастойна. А потым уже цвёрда стаючы на нагах, цвёрда маючы матэрыяльную аснову, уже тады можна займацца грамадскай ці палітычнай дзейнасцю.
Я не кажу, што палітыкі ўвогуле не маюць права жыць за чужыя грошы, за грошы сваіх выбаршчыкаў, умоўна кажучы. Гэта абсалютна нармальная рэакцыя, калі палітык арыентуецца на сваіх выбаршчыкаў. Але галоўнае гэта адказнасць, я лічу, і што трэба ведаць, трэба мець адказ на пытанне, калі ж нарэшце гэтыя зборы скончацца і калі чалавек зможа быць менавіта фінансава самастойна. То есть пытанне не ў тым, што ўвогуле не браць грошы, пытанне пра адказнасць і пра тое, што павінен быць дакладны план. То бок калі мы збіраем грошы на змену Беларусі, ну тады хаця б давайте складзем канкрэтны план змены ў Беларусі, і ўжо тады пад гэта, то есть калі людзі будуць лічыць гэты план рэалістычна, тады мы можам арганізоўваць зборы грошаў і нейкае фінансаванне шукаць. Гэта было меркаванне былога палітвязня Юрася Зянковіча пра тое, што на ягоную думку варта рабіць, якія зборы варта ладзіць і на што беларусы гатовыя даваць грошы. Ён, дарэчы, лічыў, што вынік збораў Паўла Севярынца будзе марным, але гэта не спраўдзілася. І мая калега Ганна Соус пагутарыла з кіраўніком каманды збораў фонду «Байсол» Александром Кухтам, і ён адказаў, ці было для яго нечаканасцю, што збор на дзейнасць Паўла Севярынца так хутка стаў паспяховым. Зусім не. Мы чакалі, што гэты збор будзе хутка закрыты. Адзінае, што мы не чакалі, што ён будзе закрыты так хутка, менавіта за адну ноч, але ж усё ж такі, што ён закрыецца там цягам некалькі дзён, мы гэта вельмі добра разумелі і разлічвалі на гэта. Таму дзякую усім вялікі, хто паўдзельнічаў і хто данаціў. Былы палітвязень Юрась Зяньковіч з нагоды збору Паўла Севярынцу напісаў у сваім фейсбуку пост, у якім ён крытычна выказаўся пра тое, што збіраюць грошы на, як ён сказаў, грамадскую дзейнасць. У выпадку Паўла Севярынца ён лічыць, што гэта YouTube-канал і выданне кнігаў. А Зяньковіч лічыць, што трэба, я цытую яго, трэба ісці працаваць, забяспечыць сябе, сям'ю, а ўжо потым займацца публіцыстыкай, палітыкай, YouTube. Паводле Юрася неэтычна звяртацца па падтрымку да такіх самых эмігрантаў, як ты сам. Спадар Александр, што б вы адказалі Юрасю Зяньковічу і ці данаціць трэба сапраўды палітвязням толькі на выхадзе з-за кратаў, каб закрыць самыя першыя патрэбы, ці запад можа быць значна шырэйшым, і гэта насамрэч справа людзей, данаціць ці не данаціць? Ну, менавіта я бы нічога не адказваў, і я гэтага не рабіў у Фейсбуку, але калі паразважаць на гэту тэму, я б сказаў так, што мы змагаемся за свабодную краіну, дзе кожны мае права, ну, у межах мандату адкрываць сабе збор, кожны мае права пісаць пра гэтыя зборы, тое, што лічыць правільным, і кожны ўсё ж такі мае права данаціць на тыя зборы, якія яму больш падабаюцца, і на тыя мэты, якія ім больш падабаюцца. Вось, у дадзеным выпадку збор адкрыты Паўлам Севярынцам на 100% адпавядае мандату, які ёсць у Байсола, таму мы мелі права адкрыць гэты збор, і мы гэта зрабілі. Вось, а Юрай Зянковіч, ён мог напісаць тое, што ён напісаў, і ён напісаў. Вось, ну, а людзі, яны прагаласавалі вось сваімі еўрамі, і зноў дзякую ім вялікі і ад мяне, ад Паўла і ад усіх. Вось, таму я не бачу гэтай гісторыі нейкай праблемы ці яшчэ чагосьці. Мне падаецца, што гэта, ну, нармалёва для нармальнага дарослага грамадства, вось, калі ёсць розныя меркаванні. А вы гаворыце пра мандаты Байсол, пра патрабаванні Байсол. Маглі б патлумачыць, які збор, напрыклад, ніколі не з'явіцца на сайце Байсол? Ну, справа ў тым, што так, да, конечно, Байсол, мы арганізацыя, якая займаецца ў першую чаргу людзьмі, якія пастрадалі ад дзеянняў рэжыма Лукашэнкі пасля 20-х і 22-го года. І таму ў першую чаргу мы адкрываем зборы тым людзям, якія вось якія ці ахвяры гэтага рэжыма з аднаго боку, ці варыянт другі, якія маюць планы ці намеры змагацца з рэжымам, і больш за тое, калі іх гэтыя планы, калі яны выглядаюць больш-менш рэальна. І я не думаю, што тое, што робіць Павел Севярынец, гэта нерэальна, улічваючы яго бэкграунд і тое, што ён ужо пісаў кнігі, тое, што ён ужо пісаў вершы, тое, што ён ужо выдаваў шмат чаго, і зразумела, што ён будзе гэтым працягваць займацца. Вось, таму, так, да, ён падпадае пад наш мандат.
Я згадваю найбольш паспяховыя зборы, напрыклад, Святлане курс на лячэнне. Вельмі хутка беларусы сабралі вялікую суму грошай. Таксама вельмі шмат заданацілі беларусы палітвязням, якія былі вызвалены ў мінулым годзе. Калі казаць пра гэты год, 2026, ён толькі пачаўся, там, другі месяц, якія былі найбольш паспяховыя зборы? Ну, вот Павла Севярынца мы ўжо згадалі. Ну, я думаю, што найбольш паспяховы збор у нас яшчэ наперадзе. Як мінімум, мы таксама ловім чуткі, я яшчэ раз падкрэслю, што гэта не больш, чым чуткі, і рыхтуемся да наступнага вялікага збора, калі выпусцяць наступную вялікую партыю палітзняволеных. Мы не ведаем, колькі гэта будзе чалавек, ці 50, ці 100, ці 1000. Калі гэта будзе, мы не ведаем, але мы вось загадзя рыхтуемся, і мы спадзяемся, што вось менавіта такія зборы будуць у нас досыць вялікімі і досыць патрабаванымі і сярод тых, хто данаціць. Вось, калі мы кажам пра асобныя гісторыі, вось менавіта перад нашай сустрэчай, перад эфірам я паглядзеў на тыя гісторыі, якія мы закрылі, і зразумеў, што вось такіх яркіх імёнаў, пэўна, у нас не было. Але гэта не повод тут вось нам усім падумаць, што вось у нас год пачаўся неправільна. Не, гэта не так, таму што ўсё ж такі мы ўжо закрылі прыкладна. Зараз я таксама не скажу дакладную лічбу, потому што гэта трэба сесть і падлічыць, але мы закрылі прыкладна 16 гісторый, 16 беларусаў з сярэднім чэкам каля 3000 еўра. Вось, і мне падаецца, гэта вельмі добры вынік. Гэта значыць, што 16 чалавек яны атрымалі вельмі практычнае вырашэнне сваіх праблемаў, якое можна палічыць у грошах. Таму што 3000 еўра гэта тая сума, якой за якую можна шмат чаго зрабіць. Я ведаю, што многія з тых, хто данацяць, небагатыя людзі самі ва ўразлівай сітуацыі, в эміграцыі, але лічаць патрэбным падтрымаць людзей у бядзе. Якое самае распаўсюджанае ахвяраванне? 20 еўра, 50 еўра, 100 еўра? Самае распаўсюджанае каля 30 еўра. Зразумела, што хтосьці данаціць больш, хтосьці данаціць менш. І тут, увогуле, мы разумеем, чаму адбываецца так, што людзі данацяць, таму што яны самі былі вось у гэтым ваўразным стане, яны самі былі ў гэтай бядзе, і яны проста па-чалавечы эмпатычна разумеюць іншых людзей. І больш за тое, я таксама час ад часу даначу на байсол, на некаторыя зборы, вось якім больш спачуваю, калі ў працэсе з імі працую. І я разумею, што маім матывам таксама з'яўляецца разуменне гэтых людзей, разуменне іх праблемаў, таму што я сам некалькі год таму быў у абсалютна такім самым стане, і мне б хацелася, каб гэты жах, каб ён проста спыніўся як мага хутчэй. А калі мы вяртаемся да лічбы 30 еўра, тут все ж таки важна разумець, што гэта сярэдняя тэмпература па лякарні, якая не тое, каб пра штосьці гаворыць, таму што у нас ёсць гісторыі, калі заходзіць адзін, напрыклад, адзін вялікі донар, і яго ўзрушвае нейкая гісторыя, і ён штосьці ведае, ці гэта яго знаёмы, ці яшчэ штосьці, і проста разова данаціць, напрыклад, 1000 еўра на якуюсьці там адну гісторыю. А яшчэ шмат людзей там данаціць па 5 еўра, па 10 еўра. І мы тое на тое падзялілі, атрымалася сярэдняя лічба 30. Таму, сярэдняя лічба 30. Але пра што яна гаворыць, не ведаю, што вам сказаць. Якраз як ілюстрацыя таго, пра што вы гаварыце, я недавно размаўляла з актывісткай Марыяй Грыц, яна абвясціла збор на рэпліку крыжа каралевы Сафіі, ён знаходзіцца ў Капенгагене, і яе збор быў закрыты дзякуючы якраз ахвяраванню беларусам невялікім, а таксама дзякуючы дапамозе ініцыятывы Мальдзес, якая пакрыла всю вялікую суму. І Марыя мне казала, што я было вельмі неёмка прасіць грошы на копію крыжа. Это быў снежань, калі былі грошы патрэбныя палітвязням, але у лютым, як аказалася, час быў найлепшы для таго, каб збіраць грошы. Як бы вы так класіфікавалі розныя зборы байсола? Якіх збораў найбольш? Якую частку займаюць зборы, звязаныя з культурай, з гісторыяй, з непалітычнымі ініцыятывамі?
Ну, я думаю, што ў кожнай вось такой арганізацыі кшталту байсола ёсць ёсць свой моцны бок. І калі мы кажам вось менавіта пра наш моцны бок, то гэта ў першую чаргу гэта зборы на звычайных людзей і на іх гісторыі. Гэта людзі ва ўразлівым стане. І тут таксама я зараз вось дакладна да 1 еўра лічбы не правяду, але ж вось ну прыкладна вось я ў байсоле працую зараз ужо 3 гады хутка будзе, і вось у першы год маёй працы менавіта на такія гісторыі уразлівых людзей ва ўразлівым стане мы сабралі прыкладна 900 000 еўра. У другі год каля мільёна, вось у трэці год, вось 25 год, там ужо было 1 150 000. І гэта ну наш моцны бок, гэта тое, што мы ўмеем, тое, чым мы ганарымся, і тое, за што мы яшчэ раз падкрэслю, за што мы дзякуем усім беларусам, што яны заходзяць і данаціць. Але з іншага боку, тое, што байсол, ну, над чым мы працуем, і што ў нас пакуль што атрымоўваецца не вельмі добра, гэта зборы на грамадскія ініцыятывы. І мы разумеем, што вось Павел Севярынец — гэта хутчэй гісторыя выключэння, ну, таму што яго ёсць імя, у яго ёсць біяграфія, у яго ёсць 2 срокі, і мы ўсе разумеем, што людзі, якія данацілі Павлу Севярынцу, яны данацілі не столькі на яго грамадскую дзейнасць, сколькі вось, ну, проста на самого Павла Севярынца. Вось, але ж можна зайти на старонку ініцыятывы вось на сайце байсол і зразумець, што менавіта наша аўдыторыя не вельмі спачувае вось такім грамадскім гісторыям. На жаль, сёння гэта так, але мы над гэтым працуем, каб усё ж такі з цягам часу людзі таксама звярталіся і да грамадскіх ініцыятываў, таму што мы разумеем, што змагацца з рэжымам можна і трэба рознымі шляхамі. Гэта як тое, што нельга адной таблеткай вылечыць усе хваробы. Патрэбны быць розныя таблеткі для розных сітуацый і для розных хваробаў. Вось той самы тут трэба збіраць і данаціць і на звычайныя простыя, ну простыя ў кавычках, простыя гісторыі вось людзей, на іх боль. З іншага боку, трэба данаціць і на ініцыятывы, гэта таксама добра. Увогуле на ўсё трэба данаціць. Вось, таму што галоўная думка, якую я зразумеў за свае 3 гады працы, гэта тое, што у донаты патрэбны не толькі тым, каму мы донатім, але донаты патрэбны і тым, хто донаціць, каб паўдзельнічаць, каб быць часткай чагосьці, якогасьці руху, каб быць часткай змагання з болем, з якім мы ўсе разам сутыкнуліся, з траўмай. І гэта таксама тэрапія для тых людзей, хто донаціць. А ўжо на што донаціць, гэта кожны сам вырашае. Чаму бы не? А ці ёсць у вас тлумачэнне, чаму не атрымалася сабраць грошы Сергею Ціхановскаму, калі ён толькі выйшаў, ён прасіў там даволі вялікую суму на зрынанне рэжыму. Я так разумею, не праз байсол гэты быў заклік, але тым не менш вы можаце як бы патлумачыць, чаму гэта не адбылося. Ну, па-першае, галоўнае, гэта было не праз байсол, таму не рабіце памылку, якую зрабіў Сергей Ціхановскі, прыходзьце адразу да байсола. Вось, і, дарэчы, тут я падкрэслю, што потым, ужо значна потым, пасля таго, як ён выйшаў, як ён там папытаўся зрабіць свае зборы, байсол зарабіў збор Сергею на 10 000 еўра, і мы паспяхова гэтую суму яму сабралі. Вось, але так, я думаю, што калі б Сергей свой збор абвесціў правільна, і, напрыклад, вось там і адразу не зрабіў бы тых памылак, якія я зрабіў, то ён бы сабраў бы значна больш, і гэта 100% так. Але вяртаючыся да вашага пытання, я думаю, што галоўная памылка Сергея была ў нейкай незразумеласці мэты яго гісторыі. Вось каб ён з тым тэкстам прыйшоў да байсола, я думаю, што мы б яго не прапусцілі і спачатку вельмі моцна і грунтоўна папрацавалі над тэкстам гэтым, над яго мэтамі, над спосабамі верыфікацыі, як зразумець, што атрымалася, што нет. І ўжо вось калі б усё было зразумела, каб усе пытанні былі закрытыя, вось тады б гэты тэкст выпускалі. І увогуле у мяне ёсць мара, каб хтосьці з такіх са знакамітых вось
палітзняволеных выйшаў і сказаў, я абвяшчаю вялікі збор, напрыклад, на 100 000 еўра, вось менавіта на падтрымку тых людзей, на перадачу ім, хто зараз сядзіць у Беларусі. Гэта было б вельмі крута, і мне падаецца, што калі б Сергей гэта зрабіў, ён бы сабраў бы свае 100 000. На жаль, вось у першыя дні мы не змаглі да яго дагрукацца, і гэта нармалёва цалкам, таму што чалавек толькі выйшаў, і тут у мяне да яго пытанняў няма. Тут хутчэй пытанне да нас, да Байсола, чаму мы не змаглі вось да яго дайсці вось у першыя дні. Але я думаю, што калі б гэта было зроблена вось так, і калі б Сергей сабраў бы свае 100 000 і больш за тое перадаў іх, прадумаў, як іх перадаць у Беларусь, як рэальна дапамагчы людзям, гэта было б супер круто, і гэта была б супер гісторыя поспеху для Сергея і для ўсіх, і для ўсяго грамадства. На жаль, гэта не атрымалася. З маёй калегай Ганнай Совусь размаўляў кіраўнік каманды збораў Байсол Александр Кухта, і пазней у нашай праграме таксама будзе былы кіраўнік Байсол Андрэй Стрыжак, які заснаваў новую ініцыятыву «Белэйд». Але ўнутры Беларусі фінансавая дапамога тым, хто не падабаецца ўладам, ставіць людзей у рэальную небяспеку. І адзін з прыкладаў Сергей Паўлавіцкі, прафесійны перакладчык, які працаваў на афіцыйных міжнародных імпрэзах, нават аднойчы паціскаў руку Аляксандру Лукашэнку, але ў 24-м годзе яго асудзілі на 3 гады пазбаўлення волі за данаты беларускім ініцыятывам дапамогі. Яго вызвалілі і прымусова выслалі з Беларусі ў снежні 25-га, і пасля вызвалення ён расказаў нашаму карэспандэнту, як сілавікі адсачылі пераводы праз Facebook. У студзені 2024 года я быў затрыманы у кастрычніку, якраз такі першага кастрычніка па артыкуле за фінансаванне экстрэмісцкай дзейнасці, гэта 361 артыкул, заўвага 2, частка першая, я атрымаў 3 гады, адпаведна за тое, што ў 2020-2021 годзе пералічваў грошы на такія арганізацыі, як BuyHelp, Байсол, сумленныя людзі, там. Як улады даведаліся, спецслужбы даведаліся пра гэтыя данаты, як вы думаеце? У маім выпадку даволі проста. Я быў дастаткова саманадзейны. Я пералічваю грошы з беларускай карткі праз Facebook. І часткова таксама публічваю свой удзел у данатах. Як тады гэта было звычайна, праз шэру паведамленне аб тым, што я заплаціў гэтыя грошы на сваёй старонцы. І хаця мой аккаунт Фейсбуку потым ён быў выдалены, але тым не менш звесткі гэтыя былі, яны былі скамбінаваныя, скажам так, следчымі органамі з таго, што было зафіксавана, відаць, яшчэ да таго цягам моніторынгу, і звестак з банкаў беларускіх, якія тады, у 23-м годзе, яны цэнтралізавана усе давалі інфармацыю пра тое, хто данаціў на Facebook, і, відаць, супаставіўшы гэтыя звесткі, яно так атрымалася. Гэта быў былы палітвязень Сергей Паўлавіцкі. Прадстаўніца праваабарончага цэнтру «Вясна» Святлана Галаўнёва расказала свабодзе пра людзей, якія дагэтуль застаюцца за кратамі за дапамогу іншым беларусам. Шмат людзей з палітвязняў знаходзяцца ў зняволенні праз нейкія дзеянні салідарнасці. Гэта як падтрымка палітвязняў, данаты і іншыя нейкія актыўнасці. Мы ведаем як мінімум 75 палітзняволеных агулам і за дапамогу палітвязням, і за данаты, але гэта такая данаты не толькі у Байсол, напрыклад, і для палітвязняў, але таксама і у падтрымку Украіны, то бок за гэта, калі казаць пра розныя праявы такія салідарнасці. Калі казаць менавіта пра салідарнасць з беларусамі ў зняволенні, то за праявы такой салідарнасці самі патрапілі і зараз знаходзяцца ў зняволенні 22 чалавекі, і гэта ў асноўным жанчыны, і ў асноўным жанчыны такога дарослага ўзросту сталага. У асноўным гэта затрыманыя менавіта па справе Айнет Халбай, жанчыны збольшага, але таксама нам вядома, што праз тыя затрыманні і тыя рэйды у пошуку людзей, якія былі актыўныя у Айнет Халбай, пацярпелі таксама іншыя людзі, якія займаліся іншымі відамі дапамогі ці падтрымкі палітвязняў, і якія маглі быць, напрыклад, не звязанымі
з ініцыятывы, але праз тое, што проста такая увага дадавалася і дадаецца вось дапамозе палітвязням, і гэта крыміналізуецца, то так, людзі трапляюць пад пераслед. Як я ўжо сказала, значная частка гэта жанчыны, і трапляюцца жанчыны ў такім сталым узросце. Я бы звярнула ўвагу на палізняволеную Алену Вербіцкую. Ёй 70 гадоў, і яна ў зняволенні. Мы не ведаем, на жаль, дэталяў справы, але гледзячы па даце затрымання, гэта так вельмі верагодна, што гэта якраз па вось гэтым рэйдам Айніт Халбай яна была затрымана, і па артыкуле таксама, па экстрэмісцкіх артыкулах. І таксама даволі вядомы гучны выпадак пераследу Ірыны Такарчук, маці былой палізняволенай Вольгі Такарчук. Яна таксама ў такім сталым узросце, ёй 65 гадоў, і яна таксама ў зняволенні па справе Айніт Халбай. Гэта была Святлана Галаўнёва, прадстаўніца праваабарончага цэнтру «Вясна», а з намі цяпер на сувязі былы кіраўнік фонду «Байсол» Андрэй Стрыжак, які сёлета заявіў пра запуск новай дабрачыннай ініцыятывы «Белэйд». Андрэй, наколькі засталіся магчымасці для беларусаў як з замежжа, так і для беларусаў унутры Беларусі дапамагаць сем'ям палітвязняў? Вітаю, Алексею. В першую чаргу хочу падкрэсліць, што гэты працэс ён не настолькі моцна звязаны з механізмамі, якія сёлета існуюць, якія мы маем у выглядзе Байсола і іншых структур, якія дапамагаюць людзям. У першую чаргу, канешне, гаворка ідзе пра гарызантальную, больш бяспечную салідарнасць, калі мы кажам пра размовы ўнутры краіны. Зразумела, што збіраць грошы цэнтралізавана на нейкія карткі альбо на нейкія сервісы знутры Беларусі на сённяшні дзень гэта вельмі небяспечна, то людзі пераходзяць да розных іншых магчымасцяў. Гэта наўпроставая падтрымка сем'яў палітвязняў, напрыклад, сеткамі неабыякавых людзей. Яны грамадзянская дзейнасць у гэтым кірунку ўнутры Беларусі пераўтварылася з мадэлі, дзе як мага шырэй трэба было распавядаць пра тое, як людзі дапамагаюць адно аднаму, каб ініцыяваць новыя такія кантакты і сувязі, то цяпер людзі пераўтварылі гэтую працу, фактычна працу падпольшчыкаў. Як мага менш людзі ведаюць, калі тады, значыцца, больш ёсць бяспекі. Так што вось такім чынам цяпер выглядае праца ўнутры Беларусі. Я ведаю, што існуюць такія групы, такія людзі, якія ўсё роўна, не гледзячы на ўвесь гэты прэсінг, працуюць. Ясна, што ўлады спрабуюць іх шукаць, сілавікі іх шукаюць, часам садзяць, але ўсё роўна сярод людзей гэтая салідарнасць не забітая, і гэта магчымасць є хоць нейкай дзейнасці, хоць нейкай актыўнасці ўнутры краіны захоўваецца. Адзінае, што гэтыя групы, яны збольшага самаарганізаваны і мала кантактуюць з прадстаўнікамі дэм-сілаў, бо разумеюць пра небяспеку для саміх сябе. А калі казаць пра людзей, якія знаходзяцца па-за Беларусю, але пры гэтым все роўна баяцца за сваіх сваякоў, баяцца засвяціцца, вось якія правілы ім варта выконваць і як яны могуць дапамагчы тым, хто знаходзіцца ўнутры Беларусі? Як я пісаў некалькі дзён таму, насамрэч ёсць вялікая цікаўнасць да людзей, якія выехалі, і абсалютна чакана, што сілавікі, зачысціўшы поле ўнутры краіны альбо загнаўшы у падполе дэмакратычныя налаштаваных людзей, будуць брацца за дыяспару. Ну, гэта абсалютна рэалістычная гісторыя, яна зараз адбываецца. Ясна, што у нас усіх засталіся сваякі і блізкія ўнутры краіны, так ці інакш ёсць такія рычагі для ўздзеяння. Таму самае галоўнае, што трэба для сябе пільнаваць, гэта, канешне, не даваць такой інфармацыі, якая можа быць выкарыстаная супраць вашых сваякоў, вашым жа сваякам, напрыклад, расказваць нейкія дэталі вашай дзейнасці, працы і ўсяго астатняга, што можа быць, напрыклад, зафіксавана ў дэвайсах і таму падобным чынам трапіць у рукі сілавікоў. Плюс трэба разумець, што калі да вас звяртаюцца нейкія старыя знаёмцы, саслужыўцы альбо там аднакурснікі ў універсітэце, з якім вы не бачыліся 10-15 год, гэта званочак, што чалавек можа быць вымушаны да такога кантакта. Мы фіксуем такія сітуацыі.
Я з сваімі калегамі ведаем пра гісторыі, калі вось такім чынам спрабавалі сілавікі давіць на людзей, якія з вами асабіста знаёмыя, і вось спрабуюць усталяваць кантакт для таго, каб уздзейнічаць на вас альбо атрымаць нейкую інфармацыю. Так што галоўнае, што трэба разумець і ведаць, спецаперацыі сілавікоў за мяжой робяцца ўсё больш выкшталцонамі, яны значна больш павялічваюць свой узровень экспертнасці, відаць, раюцца вельмі моцна з расійскімі калегамі, і ім это накіравана, цяпер іх праца ідзе вось у гэты бок. Так што тут трэба трываць пільнасць, нягледзячы на тое, што 5 год прайшло, яны ніяк не могуць супакоіцца. Ну, а тыя, хто выехалі, за 5 год уже могуць згубіць гэтую пільнасць. Так што ведаеце, што вашыя ўчынкі, ад іх залежыць у тым ліку і бяспека тых людзей, якія засталіся ў Беларусі. Андрею, вы на пачатку году абвясцілі пра стварэнне новай ініцыятывы BelAid. У якім стане цяпер ініцыятыва? І з вашага досведу і ў Байсоле, і ў BelAidзе, на што беларусы найбольш гатовыя даваць грошы, нават калі самі маюць няшмат? На сённяшні дзень сітуацыя такая, што ва ўмовах скарачэння фінансавання сектара і ва ўмовах асабістага рэпутацыйнага крызісу, якім я дагэтуль перабываю, ёсць велізарныя пытанні наконт фінансавання той ці іншай дзейнасці. Таму цяпер сіламі валанцёраў забяспечваецца тэхнічная частка ініцыятывы BelAid, ствараецца плацёжная сістэма і апрабіруюцца і тэстуюцца розныя гіпотэзы наконт таго, як яна можа выглядаць, каб быць больш прывабнай, больш бяспечнай, больш цікавай для донараў, бо гэта вельмі важныя элементы і аспекты. Калі адказваць на пытанне, што лічыць больш паспяховым кірункам збора, то, безумоўна, гэта зборы, якія абвяшчаюцца на здароўе, асабліва на здароўе людзей, якія пацярпелі. Тут чым больш у яго дадатковых уразлівых рысаў, тым больш цікавы гэты збор грамадству. Напрыклад, калі гэта малады палітвязень, мужчына, які выйшаў з турмы, то, на жаль, нягледзячы на ягоныя хваробы, хутчэй за ўсё грамадства будзе менш цікавіцца такой сітуацыяй. Калі, напрыклад, гэта шматдзетная жанчына альбо жанчына з анкалагічным захворваннем, альбо жанчына сталага ўзросту за мяжой з анкалагічным захворваннем, то тут, канешне, цікаўнасці больш. На жаль, тут працуюць дастаткова такія механічныя А чаму, на жаль? гісторыі. Чаму, на жаль? Ну, все ж такі сітуацыя, нават калі у мужчыны эта хвароба? Тлумачу, тому што вельмі часта бываюць сітуацыі, калі чалавек прыходзіць, і тут пытанне не ў тым, якога ён полу, гендеру, ўзроста і ўсё астатняга. Праблемы ў яго могуць быць абсалютна такія ж. Немагчымасць працаваць, яна аднолькавая. Згубленая працаздольнасць на 70, 80, 90%, яна аднолькавая, што для старога мужчыны, што для маладога мужчыны, што для старой жанчыны, што для маладой жанчыны. І вось у гэтым та і праблема, што дастаткова складана артыкуляваць людзям, патлумачыць, чаму гэтыя людзі таксама мусяць быць падтрыманы і маюць права на такую падтрымку. Прыходзіцца ўжо штосьці выдумляць, распавядаць нейкіх больш дэталяў, выцягваць з гэтай гісторыі нейкіх больш падставовых момантаў, каб паказаць яе ва ўсёй праблемнасці. Таму я вось заклікаю пазбавіцца тут стэрэатыпаў, што ясна, што ёсць людзі, якія больш не то, што прывабныя, а вы больш сябе пазнаеце ў гэтых гісторыях, і гэта адразу адказ на тое, хто больш данаціць. Данаціць, канешне, больш жанчыны, чым мужчыны, бо такая цікавая гісторыя, што гэта ў першую чаргу данат, гэта эмацыйны водклік. І вось па маіх уласных назіраннях за апошнія 15 год працы ў Donation больш вось такімі эмацыйнымі дзеяннямі, скіраванымі на дабрачыннасць, кіруюцца жанчыны, чым мужчыны. І гэта пытанне ввогуле велізарнага даследавання, якое пакуль яшчэ ніхто не праводзіў у Беларусі. Вельмі цікавага. Я думаю, што можа хтосьці калісьці дойдзе да мяне і пытае на гэтае пытанне. Але ж вы сфармулявалі гэта, акрамя таго, што жанчына-мужчына, акрамя гэтага падзелу яшчэ і што ёсць анкалагічная хвароба, ёсць шматдзетнасць, все ж такі, тут вы самі падалі ўмову. Але вот я хацеў бы задаць пытанне выпадку Паўла Севярынца, які паспяхова здолеў закрыць збор за літаральна одну ноч, і ранейшы выпадак Сергея Ціхановскага, які абвяшчаў збор на зрынанне рэжыму і фактычна праваліўся. Вось чаму, на вашу думку, такая вялікая розніца? З Ціхановскім тут трэба адзначыць вельмі важны момант. Збор на зрынанне рэжыма не сабраўся, але ягоны асабісты збор на лікаванне сабраўся, вельмі добра сабраўся. І гэта таксама вельмі добра адлюстроўвае адэкватнасць грамадзян і адэкватнасць іх разумення, што магчыма ў моманце, а што немагчыма.
Людзі, якія былі на волі, пакуль Сергей сидзеў у рэжыме інкамунікада, адсочвалі, што адбываецца з краінай, адсочвалі, што адбываецца за межамі краіны, ну, бачаць, што ідзе вайна. Зрынуць Лукашэнку са 100 тысячамі еўра, нават з 10 мільёнамі еўра, я думаю, што гэта надта малыя сумы, і тут нават не ў грошах пытання, а ў гістарычна-палітычным моманце. І таму людзям не цікава было рабіць донат на такія мэты, таму што яны разумелі, што гэта сёння немагчыма, асабліва з такімі грашыма. Але калі пайшла гаворка пра тое, што трэба дапамагчы асабіста Сергею, то тады, канешне, яны далучыліся, ўключыліся і зрабілі гэта. Што тычыцца Павла Северынца, ну тут таксама сітуацыя дастаткова простая. Шмат хто падтрымлівае ягоную дзейнасць, шмат хто глядзіць ягоныя сацыяльныя сеткі, і калі чалавек кажа, што мне трэба для пашырэння маёй дзейнасці, для выхада ў відэафармат, вось такая вось патрэба, калі ласка, тыя, хто хочуць яго глядзець у відэафармаце, выходзяць і робяць такі донейшн. Так што тут абсалютна натуральная гісторыя. Ну і плюс, канешне ж, ягоны бэкграунд, ягонае рэнамэ, ягоны імідж, які фармаваўся дзесяцігоддзямі, ён уплывае на тое, што гэты донат так хутка прыйшоў. Я не ведаю, ці чыталі вы допіс іншага былога палітвязня Юрася Зянковіча, які напісаў, што, маўляў, такія рэчы, як YouTube, грамадская дзейнасць, гэта не прыярытэты, а трэба данаціць менавіта людзям, якія ў такой цяжкай сітуацыі, а на грамадскую дзейнасць людзі, маўляў, в эміграцыі мусяць самі зарабляць. Вось як вы ставіцеся да такога падыходу? Я ставлюся до такого падыходу наступным чынам, што кожны мае права на сваё меркаванне, асабліва калі чалавек эксперт, але экспертнасць яна пацвярджаецца нейкімі фактамі, нейкімі такімі сістэматычнымі даследаваннямі альбо практыкай. І мы бачым, што вось як бы практыка паказвае, што людзі данацяць на тое, на што ім хочацца данаціць. Вы можаце 100 разоў казаць, што трэба данаціць на падтрымку палітвязняў, але калі няма нейкага моцнага трыгера, напрыклад, у выглядзе выхада вялікай колькасці палітвязняў, то і донат будзе дастаткова слабы. І гэта, ну, па практыцы там працы ў маёй былой ініцыятыве было бачна, што звычайныя такія бегучыя зборы на палітвязняў, калі там трэба сабраць, каб выплаціць 1000 еўра чалавеку, яны дастаткова слабыя. А вось як выходзіць адразу сотня, прычым з купай драматычных падрабязнасцяў, з дэпартацыяй, з гісторыямі гэтых людзей, фотаздымкамі, эмоцыямі, адразу гэта прыцягвае увагу людзей. Так што можна казаць што заўгодна, што ай не данаце на гэта, данаце на гэта, чалавек будзе заўсёды рабіць донат на тое, што яму цікава, што яму блізка, што яму выклікае эмоцыю, бо донат гэта збольшага пра эмоцыю. Андрей, вы раней уже сказали пра рэпутацыйныя праблемы, якія вы маеце. Ну, тыя, хто, я думаю, большасць нашых гледачоў это ведае, можуць пачытаць на нашым сайце свабода.орг. Наколькі вы спрабуеце вось нейкім чынам гэта вырашыць у новай арганізацыі? І якім чынам можна, па-першае, вярнуць гэта, а па-другое, вы бачыце сапраўды, што гэта неяк уплывае на менавіта працу новай ініцыятывы? На яе паспяховасць? На сённяшні дзень можна адказаць на гэтае пытанне так, што ёсць пэўныя рэпутацыйныя страты, якія панесеныя, і частка з іх можа быць увогуле неаднаўляльнай. Для часткі людзей, якія б дзеяннем я не прадпрымаў у будучыні, яны не будуць кампенсаваць альбо неяк нівеліраваць тое, што адбылося. Але, зрэшты, я не на гэтых людзей арыентуюся ў сваёй далейшай працы, таму што я разумею, што пра што з імі можна размаўляць, калі я нічога ім ні ў якім варыянце не дакажу. Таму я проста працягваю працаваць з тымі рэчамі, з якімі я працаваў апошнія 25 год, якія мне добра зразумелы. Гэта праца з людзьмі, праца з грашыма, праца з рознымі кірункамі, якія тычацца дапамогі рэпрэсаваным, дапамогі ўкраіне. І раблю гэта з тымі людзьмі, якія засталіся са мной у добрых кантактах, з якімі ў мяне абсалютна нармальны працоўны трек. Так што вось у такім выглядзе сёння будуецца моя праца, і думаю, што далей яна таксама будзе і выглядаць. Зрэшты, ўсё залежыць ад таго, наколькі удасца разбудаваць структуру, колькі яе будзе практычных вынікаў, наколькі яны будуць уплываць на лёсы канкрэтных людзей, і з гэтага і будзе фармавацца такая адноўленая рэпутацыя. Іншага шляху я тут не падкажу ні сабе, нікаму іншаму. Адзінае, што можна рабіць, каб напрацаваць нейкія новыя слаі рэпутацыі, гэта толькі пазітыўная, нейкая практычная праца, ад якой будзе карысць людзям. У прынцыпе, гэтым я ўсім займаюся, проста на сённяшні дзень можа быць не настолькі публічна, таму што пакуль што няма асабліва чым пахваліцца. Але я спадзяюся, што цягам гэтага года больш такія
адчувальныя рэзультаты з'явяцца і можна будзе расказваць пра гэта ў тым ліку ў медыа. А чым, на вашу думку, будзе адрознівацца Белейд ад астатніх ініцыятываў дапамогі, якія ўжо існуюць? То бок для чаго менавіта Белейд патрэбны будзе? Поле велізарнае, шмат якія інструменты не выкарыстоўваюцца гэтым полем, тому што мы все ведаем, што скарачэнне фінансавання прыводзіць да таго, што і кадравыя ёсць праблемы, шмат людзей сыходзяць з арганізацыі, ёсць праблемы унутраных канфліктаў унутры арганізацыі, якія таксама прыводзяць да скарачэння кадравага рэзерву. Ну і фактычна вось гэтая сітуацыя, якой я апынуўся адрэзаны ад класічнага донарскага фінансавання, яны гэтай сітуацыі прывялі мяне да таго, што я шукаю нейкія новыя варыянты, нейкія новыя магчымасці. Калі тыя гіпотэзы, якія цяпер пастаўленыя перад новай структурай, яны здолеюць адпрацаваць, то я думаю, што мне будзе што паказаць новага цікавага, такога, што яшчэ не выкарыстоўвалася нашым полем у новых нейкіх фарматах, новых выглядах, у тым ліку і фандрайзінгавых высілкаў. Калі гэта ўсё атрымаецца, то тады вы пабачыце ініцыятыву, якая будзе адрознівацца ад тых, што ўжо існуе. І тут пытанне не пра тое, што я захацеў сабе зрабіць свой уласны лунны модуль, адрозны ад нейкіх іншых. І таму я спадзяюся на падтрымку людзей у гэтым плане. Як толькі будзе што паказаць, яшчэ раз скажу, нейкі канкрэтны результат, нейкую канкрэтную мадэль, то гэта адразу будзе зроблена. І маё апошняе пытанне. У нас было інтэрв'ю з Александром Кухтам, кіраўніком збораў каманды Байсолу, і ён сказаў, што ён спадзяецца, што нехта з палітвязняў новых, якія выйдуць, магчыма, будзе новая хваля вызваленняў, абвесціць збор на дапамогу сем'ям палітвязняў унутры Беларусі, і гэта будзе вялікая сума, напрыклад, 100 000 еўра. І ён аптымістычна на это глядзіць. Вы падзяляеце такое меркаванне? Вось ёсць у беларускай супольнасці цяпер такі рэсурс, такі патэнцыял сабраць такую суму, калі адбудзецца новая хваля вызвалення? У беларускай супольнасці вельмі вялікі патэнцыял, і ён, на мой погляд, расце, таму што за гэты 5 год шмат людзей выехалі і паспелі ўжо стаць на ногі. Але трэба разумець, што гэта не азначае аўтаматычна, што гэтыя людзі свой патэнцыял, свой рэсурс будуць выдаткоўваць у беларускую справу. Чаму? Таму што людзі таксама хочуць рэзультатыўнасці і нейкай такой пралонгіраванай рэзультатыўнасці. І шмат хто, напрыклад, лічыць немэтазгодным падтрымліваць разава людзей, таму што яны не бачаць у гэтым нейкай сістэмнай падтрымкі. Ну окей, далі 1000, але што такое 1000 для дэбартаванага? Наколькі часу яе хапае? Гэта грошы, гэта дапамога, але яна не вырашае сістэмна праблему адаптацыі, вывучэння мовы, пошуку новай працы і ўсяго астатняга. Таму вось я ведаю, што шмат хто людзей адчувае такі лёгкі скепсіс, што окей, я зраблю донат, але вось просто зраблю донат. Я не веру ў тое, што гэта моцна зменіць жыццё чалавека. Калі хтосьці з палітвязняў, не палітвязняў, неважна, пакажа мадэль, якая будзе працаваць у такім доўгатэрміновым фармаце, калі ты, напрыклад, укладаеш у чалавека 1000, а потым ты бачыш, што праз паўгады ён там чагосьці дамогся, выбудаваў новае жыццё, якімсьці чынам уліўся альбо не ўліўся ў грамадскую дзейнасць, то тады, канешне, такія мадэлі будуць больш цікавіць цяпер людзей, бо яны пажылі ў еўрапейскім грамадстве і разумеюць, што нават калі падаткі плаціш, то ты мусіш мець нейкія такія канкрэтныя рэзультаты доўгатэрміновыя свайго падаткаабкладання. Так што я думаю, што ў гэты бок трэба глядзець і людзям, якія у тым ліку абвяшчаюць новыя зборы. І я тут не пагаджуся са сваім былым калегай наконт таго, што менавіта былы палітвязень можа кагосьці там запытаць, запрасіць на штосьці. Яшчэ раз падкрэсліваю, калі гэта не эмоцыя, выкліканая натуральным чынам, то хутчэй за ўсё вы не падсвеціце нейкую дадатковую праблему проста за кошт нейкага новага спікера. Можа быць, спрацуе ў нейкім фармаце, у нейкай суме, але калі казаць, што гэта прям будзе нейкі такі прарыўны збор, як гэта звычайна бывае цяпер на вышэўшых, я ў гэта слаба веру. Дзякуй вялікі за гутарку. Я нагадаю, гэта быў былы кіраўнік фонду Байсол Андрэй Стрыжак, які сёлета заявіў пра запуск новай дабрачыннай ініцыятывы Белейд. І агулам мы можам сказаць, што большасць нашых сённяшніх гасцей сыходзяцца на тым, што беларусы гатовыя дапамагаць іншым грашыма, але калі у збору ёсць выразная мэта і калі ёсць ясныя механізмы пракантраляваць, ці будзе вынік, які паабяцалі арганізатары збору. На гэтым мы развітваемся з вамі. Заставайцеся са свабодай.